Павел, як те сьогоднішнє мероприємство, які можна підвести виніки сьогоднішньої імпрези? Перший вынік, што тую праграму, якую мы запланавалі і якую абяцалі людзям, мы яе цалкам выканалі. Тое, што мы абяцалі па праграме, па мерапрыемству, і тое, што казалі, што на мерапрыемстве не будзе ніякай цэнзуры, ні з чаго боку. Сёння людзі, Дашкевіч, не ведаю, Лябедька, Лабадзенко казалі тое, што хацелі, казалі важныя словы. І у гэтым плане ўсё адбылося так, як мы планавалі. Неспадзяванкі, якія нам падкідваюць і зараз у гэты момант, гэта з затрыманнямі людзей, якія выходзяць са сцягамі. Але я спадзяюся, што гэтае пытанне вырашыцца, і ўсё ж такі нейкі, як кажуць, здравы смысл пераможа, і людзей не будуць марнаваць гэта, ствараць напрыканцы такую непрыгожую карцінку, і што ўсё ж такі ўсё абыдзецца без штрафу і сутак. Ясна. А па арганізацыйных момантах якога знаку це можна поставіць? Не сабе, ўсіх вашай каманды. Як ты лічыш? Я буду, як кажуць, не уже таким, каб была у нас перспектыва росту, але думаю, што на 9-ку мы зрабілі з таго, што планавалі, калі па 10-бальнай сістэме. То бок у нас атрымалася амаль усё, хаця было і шмат там нейкіх узнікалі і тэхнічныя праблемы, і арганізацыйныя, і камунікацыі, і з міліцыі, і з горадам. Але, ў прынцыпе, амаль усе пытанні мы вырулілі. По колькасці удзельнікаў могу сказаць, наколькі я ацэньваю колькасць удзельнікаў, у мяне самая такая важны спосаб ацэнкі — это колькасць выпушчаных праграмак. У нас было падрыхтавана, мы разлічвалі, прыкладна, што прыйдзе каля 20 000 чалавек, і мы надрукавалі 20 000 праграмак мерапрыемства. Валанцёры раздавалі іх з руку ў рукі кожнаму чалавеку. Недзе на гадзін 16 усе праграмкі ўжо скончыліся. І гэта яны раздаваліся ў асноўным з адной кропкі уваходу, а кропак уваходу было 3. То бок можна смела казаць пра некалькі дзесяткаў тысяч? Я могу сказаць, што можна гэтую колькасць праграмак у 20 000 лёгка памнажаць як мінімум на 2, то бок, па нашых падліках да 50 000 чалавек цягам гэтых 6 гадзін праз мерапрыемства прайшлі. А ці ёсць надзея зрабіць такія мерапрыемствы, як штогадовыя на Дзень вольнасці? Як кажуць, як захоча народ, бо цалкам гэтае мерапрыемства было зробленае за народныя сродкі. У нас Прасталаку падтрымала каля больш за 1100 чалавек падтрымалі Прасталаку, плюс вялізная колькасць людзей, якія падтрымлівалі, прыходзілі там у арцядзібу, звярталіся да нас. Таму агулам, я думаю, што падтрымала мерапрыемства нейкімі сваімі дробна фінансава каля 2000 чалавек. Удзелам валанцёрскім у мерапрыемстве, глядзіце, у нас было 100 валанцёраў. Аргкамітэт быў каля 50 чалавек, плюс ахова, плюс праца тэхнікаў сцэны, плюс музыкі. І таму лёгка агулам, я могу сказаць, што каля 500 чалавек, якія прынялі актыўны удзел альбо ў арганізацыі мерапрыемства, альбо ўдзел у кірмаша, фудкорта, вуліцы БНР. Таму гэта вялікая каманда, вялікія сілы. Мне зараз толькі жаданне, кажуць, пацягнуць 100 грам і суткі паспаць. Свята ўдалося. Я думаю, што атрымалася. Галоўная зараз задача, не наша задача, это такая просьба да уладаў, каб яны убачылі і зразумелі, што тое, што праводзіў, гэта ідэалы БНР, нашыя ідэалы, яны жывыя, яны запатрабаваныя вялікай колькасці людзей, што столькі людзей нават не збіраецца па сваёй волі на 3 ліпеня, і што гэта сапраўды людзей, як я, як усе нашы валанцёры, як кажа той жа Вольскі, нас мільёны, нас да халеры. І наша задача паказаць, што шмат, каб да нас прыслухоўваліся і нас не лічылі нейкімі ворагамі, вар'ятамі, маргіналамі ці нейкай купкай незразумелых балбесаў, які невядома што хочуць. Наша задача паказаць, што мы нармальныя, да нас трэба прыслухоўвацца, з намі можна працаваць і можна верыць нам, што мы хочам сапраўды, каб наша краіна была моцнай, незалежнай, і пра тое, што казалі якраз такі айцы-заснавальнікі БНР. Ясна. Добра, Паша, дзякую. Все свята.